Уяўленне балота ў беларусаў з'яўляецца вынікам яднання бытавога досведу выкарыстання балотаў і міфалагічнага асэнсавання яго ўласцівасцей. Паходжанне балота ў беларускай традыцыі суаднесена з пачаткам свету і безварункава звязваецца з дзейнасцю чорта. Таксама балота выступае месцам жыхарства нячысціка, як у прымаўцы. Балота без чарцей не бывае. У Беларусі вядома вялікая колькасць балотных урочышчаў з найменнем чортава балота, што адлюстроўвае асаблівую небяспеку гэтага прыроднага аб'екта для чалавека. Суаднесенасць балота з нячыстай сілай спрычынілася да яго інтэрпрэтацыі як пякельнага месца, куды пасля смерці выпраўляюцца грэшнікі. Пекла беларус уяўляе сабе вялізным балотам, якое знаходзіцца дзесьці далёка ўнізе пад зямлёю і вадою. Там увесь час жывуць чэрці ды мучаюць грэшнікаў. Таксама у нашай міфалогіі прасторы балота выступаюць як месца пражывання розных хвароб. Адсюль шырока распаўсюджаны ў замоўнай традыцыі ад пазбаўлення ад немачы, калі знахар заклікае хваробу пакінуць чалавека і вярнуцца на сваё месца ў балота. Багнік туліцца ў тарфяным балоце, якое ніколі не пакрывае расліннасцю, ды выглядае чорнай бруднай лужынай. Ён ніколі не з'яўляецца над паверхняю сваёй багны, і прысутнасцю ёй выдае толькі бурбалкамі на паверхні, ды зрэдку дробненькімі агеньчыкамі, а таксама нязначным уздрыгваннем паверхні балот. Гэтак дыхае багнік, лежачы на мяккім ложку, ды чакае ахвяру, якая трапіць у твань. Не толькі людзі, але і шматлікія жывёлы асцерагаюцца багны, якая, як кажуць, забівае трутнымі газамі, што выпускае час ад часу багнік. Бачыце, няма жывёл побач, асцерагаюцца. Цікава тлумачылася народнымі дарадцамі і тое, як багнік распраўляецца са сваімі ахвярамі. Справа ў тым, што не раз людзям даводзілася быць сведкамі смерці ў балоце родных, блізкіх, аднавяскоўцаў. Усё звадзілася да аднаго. Чалавек правальваўся ў багну і паволі пачынаў тапіцца. Густая багна вязала ногі, не давала магчымасці іх выцягнуць, і тым самым усё глыбей і глыбей цягнула няшчаснага на дно. У таго, хто гэта бачыў на ўласныя вочы, сапраўды магло скласціся ўражанне, што ахвяру нехта моцна трымае за ногі, паступова паралізуючы ўсё цела. Шакавала і тое, што пасля таго, як багна засмокала чалавека назаўсёды, мясціна смерці зноў зацягвалася зверху балотнай тванні. Нішто не нагадвала ўвогуле пра трагедыю, якая зусім нядаўна адбылася. На гэтай пазітыўнай ноце мы пачынаем рыхтавацца да здымкі багніка. Саскочыла і за штацію, і за... О, у меня такая сістэма. Старая экшн-камера, ды падводная лямпачка. Каб рудзянік дакладна прыплыў. Я да яго курыную нагу яшчэ падвешу. Нага ўжо троху палежаўшая. Найярчэйшая. Кура смярдзіць. Я ж правша. Оба. Ну, калі дастанецца, скажу. Я выцягнуў. Лямпачка ўжо не свеціць. Камера. Там калі запісана, то запісана. Дзякуй, што аддаў камеру. Лямпачку. Куру можаш
пад'есці. Я выцягнуў. Лямпачка ўжо не свеціць. Камера. Там калі запісана, то запісана. Калі пачынае бязлітасна паліць сонца, усё навокал высыхае. Торф багна счэрваецца сваім страшэнным дном, якое ўсё глыбокіх расколінах. І толькі дзе-нідзе невялічкія лужыны з вадой. Вядома, утапіцца ў такіх лужынах было проста немагчыма. Болей за тое, селянін спакойна хадзіў па балотах, нават разам з канём, збіраўся ў такія глухія мясціны, куды раней дайсці не мог. Касіў там, сек дровы, вывозіў торф на палеткі. Балотным чарцям было не да яго, бо і самім у такіх неспрыяльных умовах рэдка ўдавалася выжыць, а калі і выжывалі, то былі стомленыя, змарнелыя, што ўжо ні на кога не рэагавалі. У лютыя маразы іх чакала іншая небяспека. Навокал усё дачыста вымярзала. Зямля прамярзала на вялікую глыбіню. А балоты, за выключэннем хіба што тых самых чортавых вокнаў, таксама скоўваліся. Адпаведна, месца жыхарства багнікаў і балотнікаў было звужана да вельмі абмежаваных прастораў. І калі яны не паспелі загадзя выбрацца ў балотныя глыбіні, то таксама гінулі. І што самае цікавае, такой жа пакутнай і маруднай смерцю, як і іхнія ахвяры. Ратавацца ад хітрыкаў балотніка раілі наступным чынам: ні ў якім разе не паддавацца на яго зменлівыя і падманлівыя галасы і не кіраваць туды, куды ён кліча запрашае. А па-другое, самым моцным абярэгам выступаў крыж. Малітва, згадванне Бога, святой маці, святых. Но гэта як звычайна. Дзіўна, што пра грамнічную свечку не напісана. А вось зараз будзе цікава. Калі чалавек у прызначаны час не вяртаецца з балота, то робяць вячэру на аднаго і пакідаюць на стале, каб балотнік мог прыбегчы, пад'есці і адпусціць чалавека. Між тым, у традыцыйнай карціне свету беларусаў балота надзяляецца і пазітыўнымі стваральнымі ўласцівасцямі, бо яно дае пачатак шматлікім крыніцам, рэкам ды паселішчам, сярод іх і Вянец, Бярэсце, Клімавічы ды іншыя. Невыпадковым ёсць і той факт, што значная колькасць святых крыніц, шанаваных беларусамі за цудадзейныя ўласцівасці вады, знаходзіцца менавіта ў балотных урочышчах. Здольнасць балота засмоктваць, паглынаць, але адначасова прадуктаваць і нараджаць крыніцы была інтэрпрэтаваная ў народнай медыцыне як спосаб пакінуць хваробу ў балоце, атрымаўшы здароўе у выглядзе чыстай крынічнай вады. Адна з самых небяспечных пагроз для чалавецтва — устойлівасць да антыбіётыкаў. Усё больш інфекцыйных захворванняў становіцца цяжэй лячыць з-за зніжэння эфектыўнасці антыбіётыкаў. Асноўная прычына з'яўлення ўстойлівасці — нерацыянальнае выкарыстанне антыбіётыкаў. Гэта прымяненне іх без неабходнасці на працягу занадта кароткага прамежку часу, у занадта малых дозах. А галоўнае — прымяненне супрацьзахворвання, якое дадзены прэпарат не лечыць. Нельга прымаць антыбіётыкі пры ВРЗ. Антыбіётыкі не ўдзельнічаюць на вірусы, не могуць іх разбурыць або забіць. Недапушчальна прымяненне антыбіётыкаў пры вірусных інфекцыях для папярэджання ускладненняў. Па-першае, заўсёды знойдзецца мікроб, які ацалее. Па-другое, пры знішчэнні адных бактэрый з'яўляюцца ўмовы для размнажэння іншых, павялічваючы, а не памяншаючы верагоднасць усё тых жа ускладненняў. Антыбіётык прызначаецца толькі тады, калі бактэрыяльная інфекцыя ўжо ёсць,
а не для таго, каб яе прадухіліць. Да лячэння антыбіётыкамі трэба ставіцца як да любой іншай тэрапіі, не баяцца і не займацца самалячэннем, а ўжываць пад медычным кантролем з улікам паказанняў і супрацьпаказанняў, і тады яна будзе высокаэфектыўнай і бяспечнай. Пашыранасць вобразу балота ў розных сферах традыцыйнай духоўнай культуры абумоўлена аб'ектыўным фактам шырокага распаўсюджання гэтага элементу ландшафту на тэрыторыі Беларусі. Чаму тады няма нічога пра вадоў, камароў? Яны, халера, яшчэ больш распаўсюджаныя. Вобраз балота у народнай традыцыі беларусаў уключае ў сябе два супрацьлеглыя палюсы. Адзін з іх абумоўлены стваральнымі патэнцыямі і скіраваны на ўтварэнне якасна новых форм ландшафту, крыніцы ці горад. А другі апелюе да ідэі хаоса, звязаны з дэструктыўнымі, знішчальнымі тэндэнцыямі, а таксама нячыстай сілай. Над балотам захад сонца. Пасярод, нібыта рана, багны дрохкае вакенца. Чырванее. За парканам, з трысняку, аеру, хлуду. Цішыня, як погляд Бога. Быццам там чакаюць цудаў. Ці даўно няма нікога.